Актыўны ўдзел у акцыі «Нашы дзеці» прымаюць дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Прычым яны не толькі наведваюць масавыя мерапрыемствы, але і прыносяць падарункі дадому. Працяг тэмы ў наступным рэпартажы. Адрас гэтай сям'і дэпутату Ірыне Даўгала падказалі ў адміністрацыі савецкага раёна Гомеля. Упершыню яна прыйшла сюды ў снежні мінулага года. На гэты раз дзеці звярнуліся да Дзеда Мароза з просьбай падарыць спартыўны мяч, навушнікі і цацку, якая расказвае казкі і спявае песні. Асаблівая ўвага 4-гадовай Сафіі. Пасля перанесенага захворвання дзяўчынка стала інвалідам. Сёння бацькі кажуць, ёсць станоўчая дынаміка. І яшчэ адна прыемная навіна. Сын Дзяніс, які займаецца плаваннем, перайшоў у спартыўную школу. Крыху пазней Ірына Даўгала заўважыць, калі размова ідзе аб дзецях, неабходна не чакаць цуда, а рабіць яго. Хочацца яшчэ больше аддаць і добра, і падаркаў, і даже не то што частичку, аддаць просто сваё сэрца. І хочацца, чтобы всім дзецям всегда улыбаўся Дзед Мароз і дарыў свае падаркі, чтобы добра хватало абсалютна на всіх, а яго не бывае многа. И акция, которая столько лет в нашей стране «Наши дети», а это наши дети. Пусть у каждого будет свое новогоднее чудо. Яшчэ адно мерапрыемства ў рамках акцыі «Нашы дзеці» арганізавана аддзелам адукацыі адміністрацыі савецкага раёна Гомеля. Сярод запрошаных школьнікі, якія добра вучацца і з'яўляюцца актыўнымі ўдзельнікамі алімпіяд, а таксама выхаванцы прыёмных і апекунскіх сем'яў. Прычым на гэты раз традыцыйным сцэнарыем арганізатары не абмежаваліся. Напярэдадні новага года ў навучальных установах раёна правялі конкурс пернікаў. Усе кандытарскія вырабы падораць дзецям, якія знаходзяцца ў бальніцах, а таксама медыкам у якасці падзякі за іх працу. У нас была ідзея имбирного пряника. Это традиционный рождественский новогодний пряник, который вот, ну, как бы некое пожелание в себе несет. И, и к каждому прянику мы прикрепили тоже пожелание. Пожелание здоровья, счастья, успехов в будущем году. До профессийных артистов наставники звертаться не стали. Спектакль по мотивах народных казок подрихтовали навученцы установ культуры. Отрымалось цікаво и видовищно. И додало доброго настрою. Сегодня все чекают от нового года только приемных подей. Символ 2021-го запевнивая. Усё так и будет. Я думаю, он будет хорошим, счастливым, радостным. Будет достигнуто много чего нового. Много счастливых людей будет и успехов у них. Я как символ Нового года поздравляю всех с наступающим Новым годом. Желаю счастья, здоровья и всего самого наилучшего. Алексей Сюрубольга, Коновалова, Юген Макенко, телерадиокомпания «Гомель».